завести наш сегодняшний утренний, так, пока мы еще все вместе, пленарное заседание, но прежде чем мы начнем, Владимир Владимирович просил дать ему пару минут, у него будет очень важное сообщение. Ну, может, не такое уж важное. Просто вчера многие из вас были свидетелями безобразного инцидента. Те, которые не были, все равно вас слышат. Да. Это не важно. По этому поводу, значит, я хотел бы отослаться к некоторым важным словам, которые, по-моему, не были услышаны в моем докладе. В университете есть разные места, в том числе и фуршет, на котором пьют спиртные напитки. И пьянство, которое происходит на фуршете, не оправдывает вырывание фуршета из университета. Фуршет – это тоже университет. И вот когда я в докладе произношу слова рейматические, те, кто не знает, что это значит, они переспрашивают. А вот когда произносятся слова обычные, ну типа политика, образование, почему-то таких вопросов не возникает. А может быть, докладчик или еще кто-нибудь, да, тоже эти слова употребляют не как обычные, а как понятие, как категории, категорические. И вот эта категоричность, она делает людей не безразличными к употреблению слов. Мы слишком мало придаем значение делам, а дела в данном случае слова, которые как бы что-то значат, как они употребляются. И если один раз употребляется слово, потом кто-то делает поправку, это не так. Нужно делать как-то иначе. Нужно остановиться и подумать. Университет – это место, где думают всегда, совершая любое действие, в том числе и на фуршетах. Я когда-то в ЖЖ, в общем, мне приходится иногда высказываться в ЖЖ, потому что не всегда, или там где-нибудь в Фейсбуке, потому что не всегда удается сказать эти вещи вслух. Я в какой-то полемике писал следующее, что одна из функций интеллектуала в конкретных ситуациях состоит в том, чтобы людям было стыдно делать глупости, произносить глупости в присутствии тех, кто имеет репутацию интеллектуала. В университете, в летучем университете, мне вообще не хотелось бы видеть, слышать глупостей. Но, по крайней мере, должны быть какие-то инструменты, останавливающие глупости. И этим инструментом я вынужден делать самого себя. Например, у меня просто по геометрической прогрессии нарастает, ну, скажем так, противодействие на действие глупости. Когда говорится глупость, я могу скорчить жабью рожу. Мимически показать, что я слышу глупость. Второй раз, когда глупость повторяется, я об этом говорю, что это глупость. Третий раз я и рожу могу делать, если глупость делается злонамеренно. Поэтому прошу относиться к некоторым действиям в этом смысле именно как таковым. Дать в рожу за глупость, повторяемую третий, четвертый раз подряд, без тени сомнения в глазах, есть интеллектуальное действие. Ведь не я придумал. Если вы следите за социальными измерениями интеллектуальной жизни и деятельности, то должны были бы знать, что и Поппер хватал кочергу в споре с Витгенштейном. Когда дело дискуссии интеллектуальной доходит до употребления стульев, говорил датский лингвист Ульдаль, это свидетельствует только о заинтересованности в содержании. Давайте будем заинтересованы в содержании. И летучий университет – это то место в Беларуси, единственное место, где за глупость можно схлопотать поджопника и в морду. И это делает летучий университет университетом. А у тех, кто не в курсе, но был свидетелем вчерашнего безобразного инцидента, я прошу прощения. А можете пропустить тогда это мимо ушей. Кто пострадал? Назовите фамилию. Если кто-то хочет поднять вчерашний день, я думаю, что это может сделать потом. Все, друзья, я думаю, что такое выступление мы должны сегодня работать очень содержательно, тем более, что у нас много чего есть обсудить и достаточно немного времени. Коллеги, у меня не очень громкий голос, поэтому я попрошу не очень мешать мне вести наше сегодняшнее собрание. У нас на оставшихся уже полтора часа, ну чуть больше, до после паузы, сегодня три доклада. Первый доклад Ирины Гребенецкой, потом интрига дня, я бы сказала, доклад самоорганизовавшихся студентов по неизвестной теме, и Андрей Егоров обещался таки что-то рассказать по теме, которая была заявлена в программе, наверное, не в таком объеме, как планировалось сначала, но тем не менее. Поэтому я попрошу быть всех максимально внимательными, не тратить время на пустяки, в общем-то, и какие-то околичности, а, в общем-то, действительно относиться к содержанию того, что будет говориться. И первый доклад Ира Дубинецкая с очень таким длинным и красивым названием. Я его прочитаю, что очень красивое. «Семь свободных мастацтваў і квантавая фізіка адукацыйнага працэсу для праблемы мадэляўвання сучаснага ідэальнага універсітэта». Спадарыня Ірына, вам слово. Ну, я думаю, что хвилин 20-30. Добрый день. Значит, как 20-30, как я человек говорки, вы тады, калі сярэдзіна будзе, вы тады мне прасігнальце, што я на сярэдзіне. Добра. Я тады буду. Потому что я могу и 40, и 45, и полторы. Значит, гэта якраз будзе это докладам я бы гэта не назвала, гэта як бы набор думак, але думкі да якраз таки того, што вот тэма была крышачку зачэплена учора, у учорашніх гутарках, да, спробуем змадэляваць сістэму адукацыі. Якая гэта будзе адукацыя? Што это будзе за адукацыя, калі будзе адбывацца і для чаго і каму. І вот тое, што называецца тэзісамі этой праграмцы, гэта хутчэй ну, такі набор пытанняў да гэтага. Я якраз хочу пачаць з апошняга пытання, не з першага, з апошняга, там дзе кажу, што сучасная беларуская сітуацыя і адукацыйны працэс. Мы сабе ўяўляем, што адбываецца ў сучаснай Беларусі з адукацыяй. Зрэшты, тут можна казаць увогуле сучасная сусветная сітуацыя, але сучасная беларуская сітуацыя ў пэўным сэнсе унікальная, тым, што сапраўды адукацыя кантралюецца дзяржавай, кантралюецца не лепшым чынам, на жаль, і ўзровень адукацыі проста вот на вачах падае, і это, як ужо шмат разоў было казана, в Беларусі універсітэта няма. І пытанне такое, ці вот эта сучасная беларуская сітуацыя, гэта вот это набор складанасцяў, перашкодаў, ці гэта набор магчымасцяў. І якраз вот, на мою думку, эта сучасная беларуская сітуацыя, это чым яна вот, яшчэ вот, для нас усіх унікальна і можа, вот такая вот, надзвычай плённая і спрыяльная сітуацыя, это менавіта тое, што яна ўтварае неверагоднае поле для магчымасцяў, таму што зразумела, што вот гэтая сітуацыя абсурду скончыцца дастаткова хутка, і што будзе змадэлявана вот у гэтым часе, тое выйдзе на паверхню. Калі ўсё усталявана, калі ўсё накатана, калі, вот, скажем, вот паспрабуйце стварыць ідэальны універсітэт в Ангельшчыне, дзе традыцыя універсітэта развіваецца ад 17 стагоддзя, гэта будзе вельмі цяжка. У сучаснай Беларусі гэта рабіць нашмат лягчэй. І ў гэтым сэнсе таксама тое, што зачаплялася учора тэма, што ці можам мы быць заканадаўцамі моды в адукацыі, вот якраз можам. Якраз гэта та сітуацыя, якую мы можам пакруціць. Як мы гэта зробім, так яно вот можа і пагодзіцца. І мы ў такой сітуацыі, што мы не абавязаныя існуючай традыцыі яе працягваць. Тому што існуючая традыцыя ператварылася ў абсурд. Зразумела, што я маю на увазі, так? І тады, значит, Пытанне нумар адзін в этом сэнсе: што робіць універсітэт універсітэтам, а не просто, скажем, просто вот навучальную установу. Возможно, так это больш-менш пазначыць за вот, першае я его буду маляваць снізу, потому что это тое, што кідаецца ў вочы, але тое, што это база, аснова, але тое, на чым палягае універсітэт, гэта адукацыя. Да. Что это такое, это далей. Адукацыя не робіць універсітэт універсітэтам. Адукацыя адбываецца на велізарнай колькасці розных пляцовак. Адбываецца адукацыя. Універсітэт — гэта адна з такіх пляцовак. Таму адукацыя не робіць універсітэт універсітэтам. У універсітэце адбываецца генераванне. Адукацыя — гэта трансляцыя веды, перадача веды. Апроч трансляцыі і перадачы веды, у універсітэце адбываецца накапленне веды, генераванне веды, генераванне ідэяў, канцэптаў мыслення. Вот я напишу просто гэта. Генераванне веды, скажем так. Стварэнне новай веды. І гэта само па сабе таксама не робіць універсітэт універсітэтам, таму што могуць быць проста навуковыя установы, могуць быць вот эти акадэміі навук, якія пакліканыя гэта рабіць. Зразумела, што ёсць розніца паміж акадэмічным накапленнем веды і пазаакадэмічным. Але на сутоку трансляцыі веды, генеравання веды і трансляцыі веды адбываецца ў такі якасна іншы момант, прарыў, які вот якраз такі ператварае навучальную установу і навукова-даследчую установу в універсітэт, то, што універсітэт непазбежна павінен мець вялікую сацыяльную значнасць і вялікую сацыяльную трансфармацыйную сілу. І тое, што вот можна назваць культура творчасць, нацыя творчасць. Не ведаю, як мне зараз накрэсліць. Сацыяльная трансфармацыйная сіла, скажем так. Вот гэта як бы, як гэтага асягнуць, вот гэта якраз то, пра што можна гаварыць. То есть, увогуле, што такое адукацыя, это сапраўды, як я кажу, што адукацыя гэта не толькі перадача ведаў, это сістэма, сацыяльная сістэма перадачы ведаў, навыкаў, досведаў, каштоўнасцяў і гэтак далей. Універсітэцкая адукацыя базуецца на сістэме перадачы ведаў больш як чаго-небудзь іншага. І скажем, як адбываецца гэта цяпер, адукацыя робіцца даступнаю, прытым уже вельмі даўно даступна, вельмі шырока, і трансляцыя ведаў, якая робіцца вельмі даступна, траціць сваю каштоўнасць. І тут якраз сучасны свет, это якраз это не беларуская беда, а такая агульная беда універсітэтаў, што адбываецца на сацыяльным плане, на плане грамадства агульная дэвальвацыя веды, дэвальвацыя ідэі веды. Самі па сабе веды перастаюць быць каштоўнасцю, а каштоўнасцю робіцца менавіта навыкі. То есть тое, што як вот за советами у нас были это вот прафесійна-тэхнічныя падрыхтоўкі, былі універсітэцкія падрыхтоўкі. Вот это універсітэты ператвараюцца ў прафесійна-тэхнічныя установы, дзе праграмы арыентаваныя на тое, каб той, хто праходзіць курс этой праграмы, меў адразу гатовую прафесію. А веды самі па сабе, ну, яны як бы не патрэбныя. Это як бы вот такая дадатковая рэч, і адукацыйныя курсы скарачаюцца, такія проста адукацыйныя курсы, якія, скажем, не звязаныя з нейкімі з набыццём новых навыкаў. А І вот і якраз вот то, што вельмі важна мець на ўвазе пры стварэнні універсітэта, тое, што універсітэт — гэта менавіта трансляцыя веды і накапленне веды, а не навыкаў і не прафесіі. Значит, навыкі і прафесіі павінны як бы застацца па-за універсітэтам. Это тое, што это бонус, які набывае студэнт сам сабе ці слухач сам сабе, калі ён гэта хоча. То есть, значит, ну, таки вот это вот самая каштоўнасць веды павінна заставацца вот у поле зроку і абсалютна ніколі не траціцца. І такім чынам універсітэт, калі веда траціць вот гэтае масавае сацыяльнае значэнне, она павінна застацца ў універсітэце. Значит, універсітэт, он будзе апрыоры універсітэтам для немногіх. Але не проста для немногіх, а для яшчэ і кансалідацыі гэтых немногіх, і гэтых немногіх якраз будзе накапленне вот гэтай сілы, трансфармацыйнай сілы. Навыкі і прафесіі трансфармацыйнай сацыяльнай сілы не маюць, як бы маюць яе зусім у іншым значэнні. І вот это то, што ў гэтым узроўні. У гэтым узроўні, скажем, як суадносіцца веды і мысленне. Ну, вот это таксама вельмі важное пытанне. Ці магчыма мысленне без веды, ці магчыма веда без мыслення? Зразумела, што больш-менш магчыма і тое, і тое. То есть можна проста на аўтаматычную веду накапіць набор нейкіх фактаў, там, скажем, гістарычных ці яшчэ якіх-небудзь, які не зрушыць развіццё асобы, які не прымусіць асобу выйсці вот на план ацэньвання таго, што ён ведае, і трансфармацыі таго, што ён ведае, ў нейкі інтэлектуальны досвед і сацыяльны досвед. І як бы ператварэнне гэтага сапраўды ў тое, што можна накапляць новую веду. То есть это цалкам магчыма. І вот гэта тое таксама, вот адна з рэчаў, чаму адбылася дэвальвацыя веды, потому что сістэма адукацыі, праграма пабудаваная такім чынам, што она вымагае ад слухача запамінання велізарнай колькасці інфармацыі. Запамінанне велізарнай колькасці інфармацыі не патрабуе асэнсавання гэтай інфармацыі. Значит, такім чынам вот, павінна вот гэтая веда і мысленне прыходзіць у... Вот я зараз не буду увогуле чапляць гэту тэму, але я ее просто накрэсліваю, суадносіны веды і мыслення, это тут вы самі пра гэта падумайце, але гэта тэма, просто это было бы асобнае цалкам выступленне. Вот і ёсць вельмі цікавыя рэчы на гэту тэму. Але вот гэта вот суадносіны мыслення і веды павінны таксама вот тут вот адбывацца вот на гэтым узроўні. І на сутоку гэтых рэчаў адбываецца сапраўды гэта нейкі выхад. Гэты выхад — это таксама такая вельмі цікавая сама па сабе з'ява, як, скажем, якім чынам установа ці сістэма, ці структура, якая ў сваёй аснове мае генераванне веды і трансляцыя гэтай веды, трансмісія гэтай веды, як ён уплывае на грамадства, як ён мяняе грамадства. Апроч таго, што проста вот выходзяць у той разумныя людзі. Гэта таксама вельмі важна. Тут зноў-такі ёсць такі шмат чаго накопленага ў гэтай сферы, но пакуль што проста, калі дазволіце, я скончу трохі далей. Гэтае пытанне, оно таксама звязана вот з гэтай самай знізу структуры, студэнтацэнтрычнасць ці думкацэнтрычнасць, скажем так. Значит, вот, скажем, вот адукацыя — гэта перадача веды, да? Вот гэта генераванне, гэта адваротны працэс. Значит, студэнты знаходзяцца на гэтым узроўні, а мысляры, якія робяць этот універсітэт, знаходзяцца на гэтым узроўні. Як адбываецца суадносіны паміж імі? То есть гэта зноў-такі сучасныя універсітэты звычайна студэнтацэнтрычныя. То есть аснова універсітэта — гэта менавіта трансляцыя. Праз што і адбываецца дэвальвацыя. Навуковыя установы, яны мыслярацэнтрычныя. Там не адбываецца трансляцыя. Значит, павінен адбывацца баланс. То есть студэнт — гэта рэцыпіент веды на пэўным этапе, пакуль там не даходзіць да іншага. Выкладчык — гэта той, хто, па-першае, як бы у яго два ўзроўні. Па-першае, гэта той, хто эту веду Накоплівае, генеруе той, хто яе перадае. Так выкладчык працуе па бакі, студэнт в адзін бок. Ну, і якраз от універсітэт — это адзінае месца, дзе можа адбывацца баланс паміж імі. Але, што бы мы ни казалі, вот эта трансмиссия веды — это неабходна нам. То есть это абавязак любого мысляра, любой структуры, якая займаецца мысленнем, думаннем, ведамі, она павінна это трансляваць. Таму в этом сэнсе, што гэта сапраўды гэта абавязак, і ад гэтага абсалютна нікуды не дзецца, і таму пытанне, як эту трансмісію веды арганізаваць найлепшым чынам. Таксама учора вельмі добрае паўставала пытанне, якраз от, якое адно з самых важных. Што стаіць у цэнтры адукацыйнай сістэмы, як бы ядро смернай адукацыйнай сістэмы? Два шляхі магчымы. Гэта альбо прадмет выкладання, альбо асоба выкладчыка. Значит, тое, што выкладаецца, ці тое, хто выкладае. І вакол гэтага узнікалі ў розныя часы розныя сістэмы адукацыі. Значит, альбо гэта перадача канкрэтнага набора ведаў, альбо гэта перадача спосабаў мыслення і спосабаў бачання свету. Это зразумела, вот это момент, да? Потому что гэта вельмі важна, то, што мае на ўвазе. Вот ёсць, значит, у кожным грамадстве ёсць вот это сваё уяўленне пра універсум веды, тое, чым займаецца універсітэт. Ну, тут якраз таки гэтая, ну, вот эта гениальная рэч, гэта семь свободных мастацтваў. Да? Либералис. Семь артис либералис. Семь артис либералис. Это вот якраз то, что есть универсум веды, это символ для универсума веды. Это сформулировался у сярэднявечча. Это там, где старажытны трывіум, тройка, граматыка, рыторыка, логіка, для якога ў сярэднявечча дадаецца квадрывіум, чацвёрка, да, геаметрыя, арыфметыка, музыка і астраномія. Потым яно трансфармуецца, потым кожны універсітэт набірае сваю сямёрку, свой трывіум, свой квадрывіум, але тым не менш, вот гэта як бы ідэя пра універсум. Вот оно формуецца как бы ідэальная лічба, это асноўная тройка, базовая чацвёрка, якія разам даюць эти семь артис либералис. І гэта, скажем, гэта вот неабходны набор накопленай чалавецтвам веды, які кожны, хто ўваходзіць у гэту вот інтэлектуальную чалавечую супольнасць, павінен гэта засвоіць. І, адпаведна, універсітэт займаецца тым, што загружае студэнтаў вот гэтымі свабоднымі мастацтвамі, якія, тым, што павінен чалавек засвоіць, і тым, што без чаго проста ён не можа ўспрымацца чалавекам адукаваным і вот удзельнікам, чальцом якраз этой інтэлектуальнай супольнасці чалавечай. Без чаго ён проста, в прынцыпе, не можа генераваць далейшую веду, таму што всё роўна это всё абапіраецца вот на навуковы дыскурс, які вядзецца ад самага пачатку. Значит, это может быть это засваенне гэтага дыскурсу. Адпаведна, зноў-такі ад гэтага нікуды не сысці. Ну, і нармальная праграма будуецца, вот нармальная, звычайна стандартны універсітэт. Ось адукацыя будуецца вакол курыкулюма, і курыкулюм, які сам па сабе выпіраецца на сістэму сілабус. Значит, да. Курыкулюм, сілабус, да? Это абсолютно кошмарно, потому что это замешание мовы. Сейчас вот курыкулюм, сілабус, система, курыкулюм — лацінскае слова, сілабус — грэцкае слова. І таму оно вельмі кепска гучаць разам, але тут ужо нічого не паробіш. Курыкулюм — гэта праграма, вот, вузкае значэнне курыкулюма універсітэцкае — это праграма, якую набор дысцыплінаў, якія прапаноўвае універсітэт, і ён абапіраецца на эту сістэму сілабус, сілабі, можна ліку, якія акрэсліваюць кола тэмаў, абавязковых для засваення, і ўзровень, які павінен быць асягнуты на кожным этапе. Тут вот я класічная сістэма. Курыкулум это новикаўская. Вот, это все разом, это курыкулум. У яго бы такія дзве часткі. Вот гэтая частка, гэта тое, што можна напісаць універсітэт. Да, гэта тое, што адбываецца ў нетрах універсітэта. Гэта кіраванае паза універсітэтам. Это значит, это все курыкулум, это як вот это трансфармацыйны досвед, да? Праграма трансфармацыйнага досведу. І тут вот, тут адбываецца все, что паза классами, это любые, это вот паза аудитории, это любые социальные, интеллектуальные контакты, досведы внутри университета, якіх вельмі много. А тут все, что адбываецца, кіраваны досвед паза університета. Это, скажем, там это клубы, там спортовые лиги, там царква, ну, все что завгодно, да? То есть вот это то, что это паза классом, это паза университетом. И вот тут вот это вот это что? Нет, это все где? Не, великий круг. Великий круг. Вот это вот это куррикулум, вот это знову-таки вот называется. Вот это трансформационный досвід. Программа трансформаційного досвіду. И вот тут вот это вот аудитория. Вот это класс, это программа, так? Это вот то, что конкретно задаецца, то, что выкладаецца, то есть оно адбываецца только вот тут на сутыку, и сюда потрапляе все, что паза гэтым усім, все, что не кіраванае, все, что яшчэ вот этот студент набірае паза усім, так? Это класічная водокарская схема гэтага курыкулума. Мне она падалася цікавую, тому што яе, в прынцыпе, можна памяняць, пакінуць гэтыя все колы, але памяняць тое, што ў іх напісана, і, скажем, зрабіць одно кола вот это студэнт, другое кола это выкладчык. Студэнцкая супольнасць, выкладчыцкая супольнасць, студэнцкі універсітэцкі досвед, выкладчыцкі універсітэцкі досвед, якія будуць разам у універсітэце. І на сутыку застаецца сапраўды аўдыторная сустрэча, класы. Тут, вот, як оно тут ёсць у гэтым курыкулюме, так оно і застаецца. І гэта все, што тычыцца, тое, што тычыцца, як ён называецца, праграма. Да? Праграма, якая будуецца на курыкулюме, на сілабус, на тым, што на сямі свабодных мастацтвах, якія неабходныя для засваення. Але калі мы пераходзім да, паспрабуем паглядзець з пункту гледжання асобы выкладчыка, то тут мы якраз потрапляем у поле квантавай фізікі цалкам. Можно я отбивочку маленькую сделаю? Во-первых, половину времени как раз прошла. И, может быть, я не знаю, там вопросы, может, на это решение еще что-то есть, потому что вы очень голосно рассказываете, я понимаю, что тиснутесь с вопросами, как бы у вас... Если есть вопросы, я думаю, что продолжаем. Я бы, калі можно до конца. Вот, да? Калі, да. Может быть, одно питание. Калі кажется, программа трансформационного досвіду, то есть что трансформируется? Особа. Особа. Гаворка ідзе пра асобу. Таму што ўвогуле адукацыя тэрмін азначае выхаванне, так? Адукацыя это такі, таму, но оно от дуку, то есть от этого, это все равно выцягваецца, але дуку гэта весці. Заўсёды вот это базовые значения, они все маюць на увазе менавіта вывядзенне асобы у гэтае поле той ці іншай сацыяльнай значнасці, альбо інтэлектуальнае поле, альбо культурнае поле, альбо прафесійнае поле, но вот это все адукацыя. Просто гаворка ідзе пра універсітэцкую. Это все можна памяняць. Это класічная схема, 918 год, амерыканец Бубік, які распрацоўвае ідэю курыкулюма, канцэпцыю курыкулюма. Яна, без яго она была весь час, она в сярэднявечча канцэпцыя курыкулума была, да? То есть она все равно всем свободных мастацтваў хадзілі класічны курыкулум. И только что вот теперь все сучасные университеты, это все вот маюць эту идею курыкулума, это и сілабі, якія там они студентам набирать. Вот. Да, і оно так працуе. І у гэтым сэнсе вот пытанне асоба выкладчыка або праграма — это, безумоўна, праграма. Таму што калі у вас ёсць набор абавязковых дысцыплінаў, якія павінны быць засвоеныя студэнтамі, то адпаведна выкладчык у вас — это функцыя. Вы бярэце любога адукаванага у гэтай галіне чалавека, які мае PhD ў гэтай галіне, і вы яго ставіце трансляваць адзін з аспектаў гэтых artes liberales. Все. В принципе, больш нічога не трэба. А іншае пытанне, калі сапраўды гэтая адукацыя можа закручвацца вакол асобы выкладчыка. Это абсолютно іншая будзе іншая гісторыя. Потому что тут мы сапраўды уже это artes liberales, а яны вылетаюць і пачынае кіраваць квантавая фізіка. То есть тое, што прадказаць загадзя нічога немагчыма. Вот это вот як любы сілабус гаворыць пра то, якога ўзроўню павінен дасягнуць студэнт. Вот, скажем, у сучасных універсітэтах такая сістэма перад пачаткам, нават перад пачаткам заняткаў могуць уже студэнтам раздавацца формы, чаго ён чакае ад гэтага курса. У канцы заняткаў ці спраўдзіліся ягоныя там хаценні. У тых сілабус, якія друкуюцца там і вывешваюцца в універсітэце, кожная курса можете любога універсітэта абсалютна паглядзець сілабус гэтага курса, што ад студэнта вымагаецца, якіх навыкаў ён дасягне, так, не толькі там наша ведаў, але і такіх навыкаў ён павінен дасягнуць, што яму для гэтага неабходна, вот які там неабходны мінімум. Калі асоба выкладчыка становіцца цэнтральную альбо вельмі значную, гэта все прападае абсалютна, таму што загадзя запланаваць, якіх вынікаў дасягне студэнт, немагчыма. То есть можна ідэальна пра гэта мроіць. Можна ідэальна, вот там я пачынаю свой курс, там хто-небудзь пачынае свой курс і спадзяецца, што все ягоныя слухачы потым стануць гэтымі сусветнымі лідарамі гэтай дысцыпліны. Ну, такога не бывае. А калі вы спадзяецеся, што набяруць нейкую мінімальную веду, ну, то ласка, тады, конечно, безумоўна, гэта можна. І вот тады якраз вот тое, што як у квантавым свеце назіральнік уплывае на рух субатамных часцінак, то есть само спраектаваць, як будуць паводзіць сябе субатамныя часцінкі, немагчыма без назірання, але назіранне мяняе іх на курс. То есть, ну, такі вот мы, загадзя штосьці вызначыць, канкрэтна штосьці загадаць, каб яно было дакладна так, это абсалютна немагчыма. І яно будзе так, як яно будзе. І в гэтым сэнсе, так як зноў-такі вот гэтая, вот, то, што там я малявала, так, вот гэтая выкладчыцкая частка, там, дзе адбываецца генерацыя веды, там адбываецца, калі яна сапраўды адбываецца, то адбываецца проста канфлікт з гэтай сістэмай абавязковых курсаў, таму што любы мысляр, абсалютна любы мысляр ідзе сваім ходам. У яго адбываецца, вот у яго гэты курыкулюм, абсалютна ўнутраны курыкулюм будзе свой, і таксама, які немагчыма запраграмаваць, і ён зноў-такі мае абавязак трансляваць сваю новую накопленую веду, але яна не патрапляе ўжо ў гэтыя artes liberales. То есть она не патрапляе ўжо ў тое, што абавязкова трэба, вот абавязковы набор дысцыплін, таму што гэта ўжо ідзе тым ходам, якім оно ідзе. І такім чынам адбываецца, значит, альбо выкладчык транслюе свой мыслительны працэс тое, дзе ён цяпер находзіцца, і тады ягоныя слухачы да гэтага далучаюцца і патрапляюць у гэта ў ягоны поле, і тады альбо ён сапраўды проста забываецца на тое, чым ён займаецца цяпер, і дае тое, што яму загадвае універсітэт. Ну, зразумела, пра што я кажу, так? То есть, зразумела, у якія вы курсы. Вот у гэтым сэнсе вот я вот апошняя дзве рэчы, тое, што, скажем, вот дзве асноўныя мадэлі, там прапановала больш, но па сутнасці дзве асноўныя мадэлі, якія вядомыя нам цяпер, якія вот сучасныя і старажытныя, ну, беру старажытныя. Скажем, адна з іх — это Оксфорд Кембридж мадэль, но под яе можна падагнаць потым, в принципе, любую. То есть тыя, што фармуюцца, універсітэты, якія фармуюцца ў Еўропе ў сярэднявечча, Оксфорд, Кембридж — это вельмі добрая рэч, таму што это самыя папулярныя, самыя рэйтынгавыя еўрапейскія універсітэты, в Амерыку мы лезці не будзем. Абодва яны, вот, что такое Оксфорд, Кембридж, это сапраўды это студэнтаарыентаваная адукацыя. А там, дзе у цэнтры адукацыі стаіць менавіта перадача веды, дзе вот эта сістэма альбо это supervision, альбо tutorial, у Кембриджа это называется supervision, у Оксфорде это называется tutorial, там, где там, скажем, вот раз на тыдзень выкладчык сустракаецца са сваім адным, двума альбо максимум трыма студэнтамі, там дае ім нейкія заданні, кіруе іх вот цягам усяго іхнага шляху. Ён тады можа, в прынцыпе, са сваімі там адным, двума, трыма працаваць над тым, над чым ён працуе, але так не прынята. І што робіць універсітэт добрым універсітэтам з пункту гледжання Кембриджа? Абодва яны там, што яны маюць? Вот мы таксама учора казалі, што такое, якія месцы в універсітэце могуць быць. Это бібліятэка, батанічны сад, тэатральная студыя, навуковая асацыяцыя, музей, выдавецтва, так? Вот такія рэчы, якія вот абавязковыя для таго, чтобы універсітэт быў добры. Там бізнес-школа свая, так, сучасная. Скажем, калі гаворка пра лятучы універсітэт, нужно на батанічны сад, ну, напэўна, ніхто не ўзаб'ецца. Там яшчэ не Подвор. Подворок. Вот это, ну, бібліятэку рабіць ніхто не замінае уже, асабліва у сучасным віртуальным свеце. Эту віртуальную бібліятэку рабіць і, між іншым, это рабіць, калі, безумоўна, вельмі трэба. І тады бібліятэка — это заўсёды месца вот это накаплення і трансляцыі веды. Вот, а я уже на тэатральную студыю, там бізнес-школу, это уже, асабліва батанічны сад і музей, это, конечно, зусім іншая рэч. І ёсць мадэль, вот это старая адукацыйная мадэль, то есть гэта 11-13 стагоддзе, Оксфорд, Кембридж, а тут, значит, вот это нясе глыбію гісторыю, пачынаецца еўрапейская адукацыя ад 4 стагоддзя до нашай эры, Платона і Арыстотеля. Это Платонова акадэмія і Арыстотелевы ліцэум. І гэта мысляра-арыентаваная адукацыя. Розніца ёсць, там, скажем, у Платонавай акадэміі была розніца, это закрытая для новых сяброў установ, то есть ніхто заводна туды патрапляе, і розніца ёсць толькі паміж старэйшымі і малодшымі сябрамі. Але, в прынцыпе, яны на роўных. Значит, это адбываецца супольнае мысленне. А малодшыя сябры маюць менш правоў, менш голасу, але яны таксама удзельнічаюць у гэтым працэсе. У Арыстотелевым перыпатэтычным досведзе перыпатэў хадзіў туды-сюды, так, хадзіў на паходзе, выкладаў. Там студэнтам, слухачам, студэнтам даюцца заданні, то есть, скажем, вот это вот, там Арыстотель над чымсьці думае, яму трэба дапамога там шмат якіх там збору інфармацыі ці яшчэ што-небудзь, это даецца студэнтам, яны на гэта працуюць, і далей адбываецца веда. Но это зноў-такі адбываецца, то есть ідэя такая, што гэта ёсць адзін, альбо два, альбо 10, альбо 40 мысляроў, якія супольна паміж сабою абгаворваюць, абмяркоўваюць вот тое, чым кожны з іх займаецца. І пры гэтым могуць быць вот гэтыя малодшыя сябры, як у Платона, альбо студэнты, як у Арыстотеля, якія ў гэтым ім дапамагаюць. Это цалкам іншая мадэль, вот это і якраз вот і адна з ідэяў, якую я спрабую правесці, што, в прынцыпе, можна будаваць такім чынам. Тады, вот я уже не буду перагортваць, але мадэль універсітэта тады атрымліваецца як мадэль галактыкі. Да? То есть ёсць гэтая, ёсць галактыцы там свае гэтыя зоркі, якія размяшчаюцца пэўным чынам все ўзаемадзейнічаюць паміж сабою. Да? І кожная, альбо не кожная зорка мае гэтую, вот, свае сонечныя сістэмы. якіх круціцца планета. Тады, адпаведна, калі універсітэт, гэта галактыка, розныя універсітэты збіраюцца ў кластары галактык, суперкластары галактыкі, атрымліваецца весь наш цудоўны сусвет, у якім мы жывем, і які пашыраецца з павелічэннем хуткасці з кожнага пункту прасторы ва ўсіх кірунках адначасова. То есть вот гэта ідэя, это тое, што ёсць мысляр, любы, так, вакол якога ягоныя менавіта, ягоныя студэнты, яны маюць, гэта пры гэтым, што яны, в прынцыпе, не замінае гэтымі artes liberales, набіраннем для абавязковай веды, таму што это можна, студэнты могуць наведаваць абсалютна ўсе астатнія салярныя сістэмы, калі мысляр уважае патрэбна. І такім чынам, вот это адбываецца адначасова трансмісія працэсу мыслення і накапленне неабходнай веды, якая вважаецца універсумам веды у дадзенай сітуацыі, у дадзеным грамадстве. В принципе, это все, что я хотела сказать. Спасибо, Ирина. Вопросы? Сергей, я вижу. Ирина, мне сказали, что вы доктор богословия. Правда ли это? Я свой вопрос хочу начать с того, что не считаете ли вы религию тоже какой-то системой донесения знаний? Конечно. В религии есть основа, это вера. И я думаю, что если сама церковь, это можно назвать вот как училище в том разговоре, который мы ведем, то вера это есть университет религии. Так? Ну я так понимаю. Это не вера. То есть я вопрос не задаю, я подошел к вопросу. Да? Вопрос звучит так. Мы можем в Белоруссии сделать некий ноу-хау, ну, в связи с объективными обстоятельствами, в профтехучилищном варианте образования, ноу-хау мировое, да? Или ноу-хау в университетском смысле, ну или то и другое, как вы считаете? Потому что вы сегодня в основном говорили о системе, о схемах, о взаимодействии, да? А вот насколько нам нужна вот эта идея, ну, национального университета, или я не знаю, как это назвать. Это разные речи. Все, что я говорю, маю на увазі национальный университет. Да? Потому что, ну, так это, у нас, правда, теперь на дадзены момент у нас силы есть на один университет, не на 5,6, а добре, каб было 5,6. Вельмі добре. Вельмі добре, каб у Беларусі быў кластер галактик, а не галактика. Вельмі добре. Это было бы идеально. Якби, то, што нам патрэбны нацыянальны універсітэт, няма гаворкі. Гаворка пра тое, што як ён будзе. То есть ён зноў-такі вот эта вот вчарашняя гаворка. Ці мы даганяем, вписываемся ў існуючую сістэму, ці мы нават не ставим себе задачи вписываться в існуючую сістэму, а набираем, вот, как бы анализуем максимально, з нашага пункту гледжання, максимально добрый, якасны, прадуктыўны досвед чалавецтва, плюс як бы, тое, што мы можам нагенераваць самі, і на базе гэтага мы робім тое, што мы робім. То есть, скажем, калі гэта будзе так, то калі так ніхто не робіць, гэта не ёсць матывам для того, каб гэтага не рабіць. Так не робіць. Але пры гэтым, скажем, тое, чаго немагчыма пазбегнуць, все равно трэба впісацца ў гэтую сістэму сусветную, впісацца абавязкова дзеля таго, каб зноў-такі гэта, па-першае, каб гэта было прывабная адукацыя, і каб гэта можна было абменьвацца рознымі такімі, і студэнтамі, скажем, і выкладчыкамі, і думкамі, і ўсім астатнім. То есть просто сістэма адукацыі, на маю думку, ідэальна будаваць такім чынам, якім яна бачыцца найлепшым, а не такім, як яно ёсць цяпер. Так? Потому что калі яно як ёсць цяпер, мы калі, адпаведна, пачынаем падладжвацца пад спажыўца, ну, это значит, заўсёды абавязковае падзенне ўзроўню. То есть основа гэта трыманне планкі. То есть, ну, і вот гэта тое, вот калі вот сама, просто сама по сабе ідэя, што гэта не студэнтацэнтрычны універсітэт, это аўтаматычна ідэя ў тым, што павінна трымацца планка, вот эта мыслительная, навуковая, інтэлектуальная, потому что яна арыентаваная на тых, хто гэтым займаецца. Але вот як спланаваць, каб вот паміж сабой гэтыя людзі камунікавалі, да тое, што пра што Павел казаў, што няма камунікацыі, але ўвогуле іх, хто гэтыя людзі павінны быць, які, вот гэта я пра гэта пакуль што не кажу, таму што это мусіць самае важнае, але гэта самае важнае ўжо на практычным плане. Я пакуль кажу не прытчы. Спасибо. Спасибо, Ирина. Павел. Лена, вы з аднаго боку намалявалі такую вельмі прывабную мадэль, калі сапраўды гаворка ідзе пра тое, каб не нівеляваць асобу выкладчыкаў універсітэцкага, як часта адбываецца сёння, калі сапраўды чытаюцца тыповыя курсы і там кожны выкладчык выступае проста як механізм перадачы курсу. А тут прапануецца нейкая траекторыя, якая працуе на самаразвіццё, на самаўдасканаленне асобы менавіта выкладчыка. І праз гэтае самаразвіццё адбываецца нейкая трансляцыя ягонага вобразу мыслення, вобразу жыцця на студэнтаў. З аднаго боку, мне гэта падабаецца вельмі прывабная мадэль, але з іншага, як такая тэхналогія, яна мае мець нейкую абарону ад дурняў. Што я маю на ўвазе? Добра, калі сапраўды выкладчык гэта такі таленавіты чалавек з арыгінальным і вельмі крэатыўным складам мыслення. І ягонае вось гэтае самаўдасканаленне, яно можа стаць падмуркам для самаўдасканалення іншых людзей. Але дзе гарантыя таго, што ну, гэта не будзе нейкі такі арыгінальны дурань з такім імпэтам і, скажем так, цікавосцю для іншых сваімі арыгінальнымі ідэямі, як той Лысенка ў генетыцы. Ну, Жириновскі, так? Ці там такія вось асобы. Яны вельмі арыгінальныя, яны вельмі такія прывабныя, харызматычныя і гэтак далей. І як такія яны могуць вакол сабе збіраць і вучняў, там, і асобаў, наколькі можа быць, не ведаю, на нейкай ступені адбору месцаў для вось такіх вось выкладчыкаў з уласнай арбітай, з уласнай траекторыяй, каб могла быць нейкая экспертыза, не ведаю, ці нейкая сістэма адбора, каб сапраўды не пускаць дурня ва універсітэт. Ну, это сапраўды складана, таму што, скажем, калі універсітэт будуецца як выкладчыцкая супольнасць, так, то там як бы у супольнасць заўсёды патрапляюць тыя, хто можа туды патрапіць. Таму што супольнасць сама, як бы, нават самарэгуляваная сістэма, она робіць адбор. Але тое, што, скажем, сапраўды новыя людзі, якія прыходзяць, і вот, як вот, вы учора казалі, прыйшоў, кажа: «Я хочу выкладаць у вашым універсітэце». Так? Што ў гэтай сітуацыі рабіць, калі чалавек невядомы, калі чалавек не апрабаваны, то это сапраўды як бы складана. Але тут можа быць проста нават нейкі мінімальны адбор па вельмі такіх тых відавочных крытэрыях, вот, скажем, якая адукацыя, якія там публікацыі, якая рэпутацыя, вот калі невядомы чалавек, так? Потому что просто абсолютно вот невядомага чалавека можна браць толькі калі вот заткнуць нейкую дзірку. А так просто няма сэнсу, потому что сапраўды, калі гэта ідзе супольнасць людзей, якія займаюцца вот сваім нейкім там, сваім накапленнем веды і генерацыяй веды, тут просто вот гэты выпадковыя людзі, яны просто не Павел, павінны ты пытаецца ўзнікаць. якраз пра вядомых людзей. А, я Вось абараніць, калісьці, напрыклад, калі прыходзіць Жырыновскі і кажа: «Бярыце мяне в універсітэт». Жириновский. Меня, например, не пускали на порог ЕГУ. Потому что ведали. Не потому что не ведали, а А таму што ведалі. Але, ну, калі, так вот гэта ж, вот у гэтым вельмі лёгка. Скажем, калі супольнасць ведае чалавека, яна яго сапраўды проста не прымае, калі ён не падыходзіць. Іншая рэч, вот, скажем, калі не ведае, калі вот нібыта прывабны, нібыта ўсім харош, а не апрабаваны. Вот гэта, я, скажем, не ведаю, як это рэгуляваць, але можа быць вот яшчэ такая рэч, як, скажем, калі Гэтыя арбіты набіраюцца, это же не год, это там вот оно там ідзе год, два, три, там вот оно вот так вот прокручивается. Притом эта система, она может быть вельмі розная. Это может быть, например, на один год набираются студенты. Вот, скажем, змяшаная система вот гэтых квантовой физики и сем'і свободных мастацтваў, скажем, год студэнты ідуць па траекторыі толькі свайго аднаго выкладчыка, якіх там кажа, там, які кажа, якім наведаваць заняткі, які потым этой заняткі абмяркоўваюцца разам, альбо ў групе студэнтаў, альбо разам з выкладчыкам, альбо без яго. А астатнія гады, напрыклад, сапраўды нейкі курыкулум ідзе, так? То есть, значит, вот, па прадметных дысцыплінах. Бо прадметная дысцыпліна все роўна ёсць. То есть, скажем, той самы выкладчык, які мае вакол сабе свае планеты, он все роўна чытае там тыя самыя курсы, апроч ягоных студэнтаў да яго ходзіць весь свет, як заўгодна, як атрымаецца. Толькі што ягоныя маюць гэта в абавязковай праграме. І от такім чынам вот гэтыя людзі, яны просто могуць адсейвацца, калі яны не ўтрымліваюць планеты вакол сябе, яны просто вот вылятаюць з гэтага. А тады я яшчэ удакладню сваё пытанне, бо я сапраўды звярнуў толькі ў адзін бок. Але акрамя абароны ад дурня можа быць і цэнз на разумніка. Бо сапраўды, ну, скажем так, супольнасць прызнае ці не прызнае кагось. Але яна можа сапраўды не прызнаваць кагосьці, каго лічыць занадта арыгінальным там, альбо не залучаным у сваю парадыгму веды, як той Кун казаў. Вось ёсць парадыгма у нашых навукоўцаў, тыя, хто іншай парадыгмы, нам ніяк не карціць, і трэба падалей іх трымаць ад сабе і ад тых слухачоў, з якімі мы працуем. Вось што з гэтым рабіць? Ну, трэба тады, это просто вот зараз гэта немагчыма сказаць, тут сапраўды павінны вот выпрацавацца нейкія гэтыя кансэнсусныя механізмы, як пашыраць альбо звужаць супольнасць. Ну, ідэальна, безумоўна, яе пашыраць, эту супольнасць, але вот як это рабіць? Ну, што гэта ж не толькі, это нават не толькі вот з гэтымі, з выкладчыкамі, это ж, в прынцыпе, са студэнтамі таксама. Як можна там, прыдбаць тых, каго хочаш, і пазбыцца тых, каго не хочаш. Но это нейкія механізмы павінны быць кансэнсусныя. То есть это так вот сходу не придумаешь. Я бы хотела просто продолжение этой беседы про избавление от дурня. Мне просто кажется, что вчера вот Андрей Казакевич обсуждал, я бы сказала, инфраструктурные вещи, которые, в принципе, должны работать на этом. Потому что если мы смотрим на эту супольнасць акадэмічную, як на коммунальную просто, это, мы гэтага хочам, мы гэтага не хочам, там, да, это одна справа. Калі яна, працуе як нейкая, ну, не, не, там, інстытуцыя, да, супольнасць акадэмічная, і там ёсць рэцэнзаванне, узаемная Рэйтынгі. крытыка, рэйтынгі, нейкія адкрытыя прасторы для дэбатаў з рознымі парадыгмамі, то тады, гэта механізмы, якія дазваляюць, выстаўляць не Бачыць. просто камунальныя рэчы, а неяк працаваць у гэтай супольнасці па вызначэнню таго, хто там варты, а хто не варты. А калі гэта просто, ну, это, ці прымаем мы нашу эту банду, ці не прымаем, гэта, всё сапраўды равно. не будзе працаваць. Вот гэта вельмі слушна, але яно не страхуе ад камуналкі. Не, конечно, не страхуе, але Напрыклад, гэта это можа быць, вот, ну, супольнасць запрашае кагосьці, вот, напрыклад, вот на сусветным полі ёсць вот там пару асобаў, якіх, вельмі хочацца мець. І, значит, іх пэўным чынам прывабліваеш, яны пэўным чынам патрапляюць, і оказывается, што там хтосьці з іх просто, ну, там дэструктыўная як асоба, то там супер па рэйтынгу. То есть такое, так, за гэта не застрахавана, але сапраўды вот гэтыя такія аб'ектыўныя механізмы, вот кшталту сапраўды рэцэнзавання, рэйтынгаў, рэпутацыі, вот яны ёсць. І просто гэтых, вот, таксама Андрей там казаў пра пляцоўкі камунікацыйныя, там, дыскусійныя, там, ну, не знаю, абароны нейкіх там ідэяў, там, не ведаю, даследаванняў ці тэорыяў і так далей. Калі гэта, Просто просто цалкам праца новы чалавек просто не можа ўзнікнуць, вот цалкам невядомы. Да. Спасибо. У мяне таксама было пытанне ці там заўвага ў гэты бок, але ж, зусім з іншым зместам. Але ж спачатку я пра два ідэальных тыпа. Да, вось, это ж ідэальныя мадэлі, якія вы распавялі. І мне падаецца, што практычна вось іх трэба менавіта так, як ідэальныя тыпы абмяркоўваць, але ж практычна трэба іх спалучаць. Заўсёды вы пра гэта і кажаце, да? Але ж вы кажаце пра тое, што неабходна, а далей гэтую неабходнасць нейкім чынам трэба рэалізоўваць. Вось гэта рэалізацыя вельмі складаная рэч, да? Прычым спалучэнне гэта, яно па-рознаму арганізуецца і сыходзячы з аднаго ідэальнага тыпу і з другого. Вось калісьці мы абмяркоўвалі, напрыклад, адукацыю праз ядро паняцця курыкулуму, да, і разумелі, што курыкулум сам па сабе без таго, што мы называлі там таксама, апелюючы да ангельскага тэрміну assessment, да, ён аднабакова падае адукацыю. Да? А вось калі мы зразумеем, што гэта две падсістэмы, курыкулум і assessment, да, пачынаецца трохі іншы погляд. Да? Там роля асобы, ці там выкладчыка, да, як месца, на якім сыходзіцца вызначэнне якасці адукацыі, ці якасці гэтага трансляцыі курыкулуму, да, перадачы курыкулуму. Там пачынаецца вось гэтае спалучэнне, што немагчыма вытрымоўваць ідэальны тып як ідэальны, да, дзе кожны выкладчык як деталь механізма, да, взаемазамяняльны. Там высвятляецца, што і курыкулум залежыць ад асобы. Да? Ён не такі, зусім такі ідэальны, як гэты артыс лібераліс. Да? Больш таго, у гэтых сямі свабодных штуках ці мастацтвах, да, там ёсць вось гэтае вызначэнне свабоднасці. І гэта свабоднасць, да, яна прадугледжвае менавіта вось гэтую творчую кампаненту, якая несецца асобаю, да, ці індывідуальнасцю таго, хто гэта робіць. І таму думаю, што вось гэтыя практычныя рэчы, да, спалучэння, прынамсі пры арганізацыі таго, што мы робім у так званы навучальны год у Лятучым універсітэце, гэта самыя прынцыповыя моманты. Яны найбольш складаныя для таго, каб з імі разабрацца, нешта вырашыць. Да? І, на жаль, сёння няма дастатковай колькасці людзей, якія б удзельнічалі свядома, з усведамленнем усіх гэтых прынцыповых момантаў, да, у вызначэнні таго, як рабіць той самы курыкулум, які вось там праз дзень будзе тут прапаноўваць Тацяна там нам, да? Это першая была заўвага. А другая заўвага, яна тычылася наступнага. Вось уявім сабе, і яна, напэўна, мае пад сабой вось тую самую заклапочанасць, што і Павел казаў, да? Толькі я па-другому гэта кажу. Вось ведаеце, калісьці мяне ўразіла тое, што ў беларускім дзяржаўным універсітэце ці ў акадэміі навук, я не памятаю, здаецца, ў універсітэце, была абаронена дысертацыя па сацыялогіі на тэму астралогіі. Ці там астралагічная, сацыялагічная і так далей. Да? І ў гэтай сувязі звычайна ўзгадваецца асоба акадэміка Карагодава, да? Карагодаў ці як? Кітайгародскі быў. Матэматык, які ў савецкія часы змагаўся з ілжэнавукамі. І адзін з нешматлікіх такіх, рыцараў, да, з гэтага змагання. Што рабіць, калі такая дэмакратызаваная, паліткарэктная акадэмічная супольнасць не выконвае функцыю не па, скажем так, прырошчванню веду, не па трансляцыі веду, а па абароне веды ад забабонаў, ад неведы, неведання, да? Ці ад ілжывай веды. Не проста абарона ад дурня, як такога, як асобы, да? Бо існуюць у культуры побач, да? Напрыклад, разам там з рэлігіяй нейкія выварачаныя, такія вымарачаныя рэлігіі, да? Як сатанізм, скажем, там, штосьці такое, да? І побач з навукай існуе лжэнавука. І думаю, што пабудова такого кшталту універсітэтаў непазбежна вымагае своеасаблівай інквізіцыі, да? Выкрыцця таго, што ведаю, не з'яўляецца. І без гэтага Ну, я думаю, што акадэмічная ці супольнасць увогуле людзей, зарганізаваная нейкім чынам, ці проста вось натуральным чынам складзеная, існаваць не можа. А гэта патрабуе ўжо не проста курыкулюму, зместу, а патрабуе этычнага там, атачэння, да, этычнае афармлення гэтага ўсяго, этычнага і пэўнага, ну, вось тое, што я прапанаваў, разглядаць як лад жыцця. Універсітэцкі лад жыцця, да? Дзе без вось гэтага выкрыцця, абароны, змагання проста немагчыма памысліць сабе такую супольнасць. І тут вось я яшчэ звярнуў увагу, прабачце, да, на тое, што вось па-беларуску мы кажам лад жыцця, да, а па-расійску образ жизни. Я не ведаю, ну, здаецца, такая катэгорыя не вельмі распаўсюджана ў еўрапейскіх мовах. Модус вивенди, мы кажам, на лаціне. Модус вивенди это трохі іншае, как, да, вот я думаю. Але ж мы можам лад жыцця мець, да, ці ўзор жыцця. Да? І вось калі мы кажам пра лад жыцця ў універсітэце, да, трэба мець на ўвазе, што яшчэ акрамя ладу жыцця як такога складзенага, які натуральна складаецца, ёсць узор жыцця, прыклад жыцця, універсітэцкі прыклад жыцця. Да? І ён дэманструецца на гэтых самых індывідуальнасцях і нясецца універсітэт, да? Не толькі транслюецца веда, але ж і вось гэты узор ладу жыцця. Так менавіта. Я гэта, в прынцыпе, таксама гэта маю на ўвазе, таму што гэта у сістэме сучаснага нармальнага універсітэта, дзе адукацыя пастаўленая на поток, гэта немагчыма. Ну там яно таксама ёсць, яно проста прыглушана. Яно можа быць. І дрэнны лад жыцця транслюецца. Яно, в прынцыпе, яно можа быць, таму што зноў-такі без гэтага нікуды не дзенешся, але яно не маецца на ўвазе, яно не ёсць самавартасным. Ірына, глядзіце, я абвастрыў бы гэта, да? Я кажу, транслюецца ўсё роўна ад таго, што на гэта не звяртаюць увагі, на тое, што гэта замоўчваецца, да? Ён транслюецца. І менавіта праз гэта, што транслюецца дрэнны лад жыцця, да? І, магчыма, абарона дысертацыю па астралогіі пад маркай навукі, пранікнавенне лжэнавукі ну, не ведаю, універсітэцкі курыкулюм. Не, ну я з гэтым абсалютна згодная, з тым, што вы гаворыце. І якраз я мяркую, што якраз сістэма, якая акцэнтаваная на асобах, лягчэй абароніць сябе ад На нон-толерантных особ. Я видела еще Все в этой И у тебя вопрос? Да. Хорошо. Тогда я попрошу просто вопросы внятно, реплики коротко, до 2 минут не больше. Хорошо? Ирина, и ответы тоже, потому что у нас время уже переходит все границы. Ну, вот тут обсуждается про модели идеального университета, которая, ну, как я понял из рассуждения, не студентоцентрирована, ну, предлагается. А откуда возьмутся идеальные студенты для вашего идеального университета? То есть почему они должны там поселиться и вообще пойти вот клюнуть на эту... Потому что для студентов это идеальная модель так само. Найлепшая модель, потому что калі студэнт арыентаваны на прафесію, безумоўна, яму не трэба ісці ў гэты універсітэт. Калі студэнт арыентаваны на мысленне і на веду, то яму нашмат выгадней быць у полі прыцягнення асоб, у якіх ён ведае загадзя, пакуль ён можа сабе загадзя выбіраць, у чыім полі прыцягнення ён апынецца, з кім ён хоча камунікаваць пастаянна. Это нашмат выгадней для студэнта, чым ісці на курыкулюм, не ведаючы, хто будзе з табой камунікаваць, што проста сапраўды табе могуць абсалютна нейкія непрывабныя, непрыемныя табе дурні чытаць лекцыі, якія проста будуць патрабаваць механічнага запамінання. Гэта нашмат менш выгодна для студэнта, таму што гэта будзе проста сапраўды вбіваць, напакоўваць яго інфармацыю, якую ён здасць іспыт і забудзецца. А калі студэнт выбірае свядома вот такую мадэль, то ён свядома ведае, што гэта ён будзе змушаны пастаянна ацэньваць сябе, ацэньваць тое, чаго ён дасягнуў, параўноўваць сябе з іншымі, якія тут жа ж побач з імі, і, то есть, адпаведна, ён мусіць працаваць над сабой нашмат больш энергічна, чым у іншай мадэлі, па-першае, па-другое, гэта фармуе студэнцкую супольнасць нашмат мацнейшую, чым гэта ў стандартным універсітэце, таму што гэта ёсць вот гэтыя студэнцкія групы, Невялікага памеру студэнцкія групы, там арыентаваныя вакол. Ну, я уточню вопрос. Вот, есть современные университеты в Беларуси, которые, ну, как бы университетами не являются. Студенты для них готовятся в современных школах. А студенты для такого университета откуда будут браться? Да, Абитуриенты? Дакладна з тых самых школ, толькі што гэта зноў-такі, ну, павінна быць студэнту загадзя вядома, якога плану універсітэт ён ідзе. То для студэнта, безумоўна, гэта выгадней. Я адразу хочу сказаць, што я не уяўляю сабе рэальнай, як сказаць, рэалізацыі гэтай мадэлі ў хуткім часе. Не уяўляю, таму што сапраўды мы да гэтага, можа, не гатовы. Але можа, вот, калі яна цікавая, то можна яе прадумваць, прамысліваць і спрабаваць на яе працаваць. Протестую. Почему? Супраць гэтай размовы зараз цалкам. Да? Іван, адкуль такое пытанне? Адкуль ты ўзяўся? Кто ты такі? Адкуль Случайно. Студентам не Ну, да, от сырости, да? Вот, тоже мне клопат, да? Адкуль будуць брацца? Таких людей по Беларусі, як паказвае практыка Летучага універсітэту, зашмат. Мора парыванае. Да, им податься нема куды. И клопотиться про то, адкуль возьмутся такие студенты, да? Ну, нема патрэбы, это не практычная патрэба. Яны ёсць. Вось сядзіць Кирилл, вось сядзіць Іван. Да? Якога халеры вы приперліся ў Летучы універсітэт? Вы ўсе такія студэнты. Тады, калі яны Рассуждаем про прыйшлі систему сюды, да, вы построения. кажаце, нема, в хуткім часе нема магчымасці, яно ёсць. Мы гэта робім, Ирина. Ну, дай Бог. Ну, тогда давайте называть речи своими именами. Кирилл, у тебя какое-то замечание к этому? Да, Или ты да. хочешь Я развить? хотел просто уточнить, возможно ли утверждать, что идеальные студенты являются идеальными только потому, что мы думаем, что они идеальны? Значит, Кстати, да. Ну, скажем, мой адказ будзе, што студэнт заўсёды ідэальны студэнт. Заўсёды, любы студэнт ідэальны студэнт, а калі не даказана іншае. Калі вы ставіце да яго Таму што Assessment не просто у любым выпадку стаўленне, першапачатковае стаўленне да студэнта як да ідэальнага студэнта, як да найлепшага мысляра, то, скажем, вот задача выкладчыка, менавіта, это уже не трансляцыя веды, так, а вот скажем, выкладчык вучань, настаўнік вучань, хутчэй так, хутчэй настаўнік вучань. Задача настаўніка — это не вкласці сябе у вучня, а абудзіць у вучню самога сябе, то есть прымусіць таго, хто ягоны вучань, адчуць сябе, стаць сабою і па сваіх мадэлях пачаць існаваць, а не па мадэлях настаўніка. То есть ідэальны настаўнік і ідэальны вучань не могуць быць інакш, чым ідэальнымі, калі гэта сапраўды адносіны настаўніка і вучня. То есть настаўнік дапамагае вучню стаць самім сабою, а не настаўнікам, а не копіяй самога сябе. І таму гэта, і таму, скажем, вот это поток прадметаў, ён не можа утварыць адносіны настаўнік-вучань. Настаўнік-вучань — это, мусіць, самыя сакральныя адносіны у чалавецтве, і тыя якраз, якія вот цалкам зніклі ў сістэмы сучаснай адукацыі. Яны могуць быць, вот як вы кажаце, бывае, ну правильно, бывае, у універсітэтах могуць узнікнуць, але гэта спантанна, гэта нейкі як, это цуд, як сапраўды, як ідэальнае каханне, якое бывае. Бывае, але ніхто не бачыў. І вот гэтыя адносіны настаўнік-вучань, они могуць быць. А скажем, калі паспрабаваць будаваць мадэль, дзе адносіны настаўнік-вучань менавіта будуць, дзе вот тыя рэчы, калі сапраўды, і тады кожны з гэтых вот вучняў, ён робіцца не студэнтам, не слухачом, а робіцца вучнем гэтага чалавека. І гэты чалавек адказны за тое, каб гэты вучань стаў самім сабою, стаў, пераўзышоў свайго настаўніка і гэтак далей, то да чаго імкнецца кожны настаўнік. В общем, если еще студенты будут думать, что они идеальные, то у нас вообще все будет в порядке. Последний вопрос или комментарий, я так понимаю, потому что время у нас нам не позволяет продолжить. У меня такое замечание. Действительно, респект перед вот теми высокими идеалами, которые, очевидно, утрачиваются все больше. Но с другой стороны, нужно быть реалистом. Да? Вот у меня, например, возник вопрос, а где там администрация? А она неизбежно будет. И мы прекрасно это понимаем. И, соответственно, выстраивается ряд таких практических вопросов, связанных с тем, как будут выстраиваться отношения между этими группами. Почему мы исключили так? Мы же ведь, если исключаем администрацию, то значит мы ей сразу даем привилегированное место. Да? Это вот такая позиция власти. Если о власти не говорят, значит она рулит всем. Власть в этом вопросе неизбежно имеет место быть и далеко не связанная с властью знания, властью авторитета в таком позитивном смысле слова. Да? Соответственно, вот вопрос, кто будет финансировать этот университет? Откуда он будет финансироваться? Да, будут люди, меценаты, бесспорно филантропы, которые будут на первом этапе определенном, да, там, финансировать. Ну а дальше? Фандрайзинг, соответственно. Да? То есть мы выстраиваем ряд вопросов практических, которые, как показывает опыт, задают потом новую траекторию самой этой очень такой, ну, благообразной и руководствуемой высокими идеалами модели. Она затем начинает мутировать. Вот вопрос, самый ключевой, на мой взгляд, в данной ситуации, это какие институциональные или иные там правила игры могли бы обеспечивать вот резистентность, то есть сопротивляемость этой корпорации университетской ряду практических, прагматических вопросов, которые неизбежно возникнут. Да. Мне кажется, что это за рамками доклада, что это вопрос, потому что понятно, что это в политической системе много чего. Тут правильно, але, ну, что называется, так давайте думать однаково. Все правильно. Юрий, если что-то очень неотложное... У меня короткий вопрос. Правильно ли я понимаю, что фактически вот схема, которую вы нарисовали, она позволяет, целью ее является создание некой среды, университетской среды, которая производит трансформирующее воздействие как на преподавателей, так и на студентов. И по большому счету, если привести к простой метафоре, если нам удается создать банку с огурцами и с рассолом, нам важно, чтобы огурец, попавший туда, через некоторое время обретал те же качества, ну, что уже имеющиеся там малосоленые огурцы. Ну, альбо тыя ж, альбо яшчэ новыя, альбо яшчэ лепшыя, таму што гэта же бясконцы працэс. Ну, то есть трансформация как цель. Так. Ну, трансформация, можно сказать трансформация, можно сказать эволюция, можно сказать развіццё, можно сказать удасканаленне. Это все сюды падыходзіць. Але сапраўды для ўсіх бакоў у гэта ўключана. То есть и для настаўнікаў, і для вучняў, безумоўна. Ирина, спасибо большое. Я понимаю, что вас можно слушать бесконечно, бесконечно задавать вопросы. Спасибо.